Бартанович Вераніка, вучаніца 9 класа Граўжушкоўскай базавай школы. Антон Бялевіч, «Смерць Маланні». Да хаты, да самага ганку фашысты пад'ехалі ў танку. У сіняе ціхае ранне. Ты, Коршак, Малання, Малання, а муж твой, тутэйшы ляснік, бальшавік, звалокся ў басяцкі атрад? Пытаўся нямецкі салдат. Дзе муж мой? Не знаю, не знаю. Яго я ў лесе гукаю, яго я ўсюды пытаю, у блізкіх, далёкіх людзей. Не кажуць мне людзі, а дзе, чаму ён дадому не ідзе? Душою, душою не знаю, пад небам я вам прысягаю. Ад хаты, ад роднага ганку павезлі Маланню на танку, да штаба, да сіняга логу. У звон далі людзі трывогу, выглядвалі людзі з акон. Ішлі ўсе, ішлі на дарогу, на звон. У сіняе ціхае ранне сказалі салдаты Маланні: «Палі гэту свечку, ідзі праз вёску дадому к сабе. Патухне, мы кулю дадзім, а дойдзеш, даруем табе». У сіняе ціхае ранне праз вёску ідзе Коршак Малання і свечку, як зорку, нясе. Павыходзілі з хатаў усе, а можа, Бог дасць, данясе? І людзі стаілі дыханне, і ціха ступае Малання. На поплаве босыя ногі палошча ў халоднай расе. А можа, Бог дасць, данясе? А вецер халодны ад рэчкі павеяў на твар ёй, на свечку. І свечка міргае, міргае, Малання той вецер глытае, а рэчка ўсё больш прыгыняе. Усіх жа вятроў не глынеш, вятрам няма мер, няма меж. О, вецер, о, ветрык мой ціхі, ну хіба ж ты зычыш мне ліха, жадаеш ім хіба пацехі, жыццё мне загубіш для смеху? О, вецер, о, ветрык крылаты, мне ж блізка да роднай хаты, да роднай блізенька стрэхі. Прашу я, прашу цябе, любы, злітуйся, злітуйся. Шаптала, кусала пасохлыя губы і вецер глытала. Малання сышла ўжо за горку, і свечка ў зацішку, як зорка, гарэла, мігцела прыгожа. На двор заходзіць, о Божа, да хаты, да вокнаў нясе, а ліпа лісты ёй трасе, і радасны клёкат бусла, і лёгка ўздыхнулі ўсе. Прыйшла. У сіняе ціхае ранне тры кулі дагналі Маланню. Упала яна, папаўзла, а кроў аганёк заліла. Васіль Быкаў, «Незагойная рана». На пагорку, збож ад дарогі, на ўзлеску, незвычайна ярка і чыста, неяк у гэты халодны восеньскі вечар бялеў каменны абеліск. Звычайны вайсковы помнік тым, хто не дайшоў да Берліна. Ён быў дагледжаны, падпраўлены і нядаўна пабелены, гэты журботны напамінак вайны. У роспачы, павісшы грудзьмі на агароджы, старая упілася ў гэтыя радкі жалобных слоў. Не, яго не было тут. Лейтенант Авер'янаў, гвардыі старшына Кузняцоў, радавыя Бондараў, Піліпенка, Чарных і іншыя. Але хто ж гэтыя іншыя? Чаму не напісаны іхнія імёны? А можа, і ён тут, у ліку гэтых невядомых, іншых? Яна ўжо не магла ісці адгэтуль, учапілася рукамі ў халодныя штыкеціны, і з глыбіні яе жарам гарэўшых грудзей вырвалася страшнае пытанне: «Сыночак мой, дзе ж ты?»